Сёння нармалёва, калі мужчына б'е жанчыну. Менавіта гэта дазволіла Ліга змешаных баявых мастацтваў, калі прыняла рашэнне дазволіць Фэлану Фоксу, біялагічнаму мужчыну, змагацца з жанчынай проста таму, што ён ідэнтыфікуе сябе як жанчыну. І якое наступства гэтага рашэння? Фокс адправіў жанчыну-байца Таміку Брэнц у шпіталь з праламаным чэрапам і сатрасеннем мозгу. Для лячэння ран Брэнц спатрэбілася 7 хірургічных скобаў. Прайграўшая жанчына, прафесійны баец, сказала пра свой бой з Фоксам наступнае. «Я ніколі не адчувала сябе такой слабой. 20 гадоў таму, калі мужчына ударыў бы жанчыну настолькі моцна, што яна патрапіла ў шпіталь, ён быў бы ў турме. Сёння яму за гэта плоцяць грошы. Сёння нам кажуць, што мужчыны і жанчыны цалкам аднолькавыя. Гэтае адмаўленне розніцы паміж мужчынам і жанчынай прывяло да шакуючай веры ў тое, што мы не нараджаемся мужчынам ці жанчынай. Мы можам самі выбіраць свой гендер. Facebook прапаноўвае сваім карыстальнікам больш за 50 гендераў. Ведаеце, што такое дэмі-бой? Я таксама не ведаю. Ідэя таго, што чалавек сам можа выбіраць свой гендер, можа гучаць геніяльнай для кагосьці, але яна паказвае антынавуковы погляд на важнейшы факт жыцця. Жанчыны і мужчыны абсалютна розныя. Іх мозг розны, іх гармоны розныя, іх храмасомы розныя, і, вядома ж, іх целы розныя. І ніякая колькасць рэцэнзаваных навуковых артыкулаў ад цэнтраў гендерных даследаванняў не зменіць гэтага факту. Але гэта не спыняе прагрэсіўную эліту, якая кіруе нашымі універсітэтамі, сродкамі масавай інфармацыі, большасцю вялікіх кампаній і нават нашымі школамі ад спосабаў змяніць гэты факт. За іх высілкі асабліва высокі кошт заплоцяць жанчыны, таму што ідэя аднолькавасці мужчын і жанчын нязменна вядзе да таго, што жанчын будуць судзіць па мужчынскіх стандартах. Ці калі казаць па-іншаму, каб быць больш жанчынай, жанчыне трэба быць больш мужчынам. Яна мусіць жадаць выпадковага сексу як мужчына, служыць у войску як мужчына, напорыста працаваць дзеля кар'еры як мужчына. Вядома, ёсць выключэнне, але пераважная большасць жанчын не шукае выпадковага сексу, не мае фізічную сілу мужчын і не мае такіх самых жыццёвых прыярытэтаў як мужчыны. Іронія ў тым, што гэтыя пошукі аднолькавасці адбываюцца ў той час, калі навука кажа нам больш выразна, чым калі-небудзь, што мы розныя. Тое, што ваша бабуля прымала проста на веру, мужчыны і жанчыны розныя, сёння навукова даказана. Але для навукі тут больш няма месца. Напрыклад, крамы Target і Toys R Us не дзеляць аддзел цацак на для хлопчыкаў і для дзяўчат. У школьнай акрузе штата Паўночная Караліна вучняў нельга называць хлопцы і дзяўчаты. Можна казаць толькі вучні. У інтэрнатах усё больш распаўсюджваюцца аб'яднаныя душавыя і нават спальні. Да той невялікай колькасці людзей, якія перажываюць гендерную дысфарыю, мы мусім ставіцца са спачуваннем. Мы можам рабіць усё магчымае, каб дапамагчы ім і абараніць іх годнасць. Але нам не трэба перакручваць закладзеныя біялогіяй палавыя адрозненні. А менавіта гэта і адбываецца. Вас могуць звольніць, калі вы ў офісе скажаце не той займеннік. У Канадзе справа можа скончыцца судом. У змешаных баявых мастацтвах, як вы бачыце, гэта можа прывесці да разбітай галавы. Безумоўна, гэта невялікі кошт, які трэба плаціць у свеце, дзе ўсе мусяць схіляцца перад паліткарэктнасцю. Нават пасля шпіталізацыі Таміка Брэнц мусіла строга прытрымлівацца лініі паліткарэктнасці. Калі яе запыталі, як яна можа патлумачыць сваю паразу ў баі з мужчынам, які назваў сябе жанчынай, яна сказала: «Я не магу сказаць, ці гэта з-за таго, што яна нарадзілася мужчынам, ці не, бо я не доктар». Часопіс Vice у матэрыяле пра гэты выпадак не спачуваў Брэнц. А навошта? Як яны самі напісалі, біялагічны пол не чорна-белы. Але гэта менавіта так і ёсць, літаральна. Чым даўжэй мы будзем дазваляць відавочным рэчам заставацца неназванымі і неабароненымі, тым горш будзе для хлопчыкаў і дзяўчат, мужчын і жанчын, асабліва для жанчын. Мужчыны і жанчыны розныя. Мы не павінны спрабаваць падмяніць гэтую рэальнасць, бо гэта прывядзе толькі да бессэнсоўнай блытаніны і пакут. Лепш, калі мы спынімся і прызнаем яе, і будзем атрымліваць асалоду. Адрозненне паміж мужчынамі і жанчынамі – гэта адна з самых цудоўных рэчаў у жыцці. Я Эшлі Макгуайр для універсітэта Прэгер.